Сказки на слушна. Зорны карагод над возерам. Казка. Аўтар Наталля Бучынская. Калісьці даўным-даўно зоркі на небе не проста мігцелі і зіхацелі дзе-каторы ў галаву ўзбрыдзе. Яны безупынна вадзілі незвычайныя карагоды. Зоркі не трымаліся за праменчыкі, а беглі адна за адной, роўненькімі шнурочкамі, усяго ў двух накірунках. Так, насамрэч, карагоды былі два. Адзін з поўначы на поўдзень, другі з поўдня на поўнач. Яны рухаліся побач, ніколі не збіваючыся са свайго шляху, не спыняючыся ні на імгненне, не перасякаючыся. Гэта было вельмі зручна. Зоркі маглі ўвесь час вітацца з наступнай суседкай, хуценька дзяліцца навінамі. Бывала, якая-небудзь зорка згасала, а недзе ў прасторах бясконцасці нараджаліся новыя зоркі і спяшаліся заняць месца ў карагодзе. Тым, хто з захапленнем глядзеў на неба, здавалася, што ў начной вышыні насустрач адзін аднаму цякуць два зіходкія ручайкі. Так і доўжылася, пэўна, аж да гэтай пары. Але нарадзіліся ў глыбінях космасу дзве зоркі-блізняткі. Былі яны падобныя, як дзве кроплі вады. І характары мелі аднолькава вясёлыя і вельмі цікаўныя. Зорачкі адразу дамовіліся стаць у розныя карагоды, каб мець магчымасць хаця б зрэдку сустракацца. А возера, роўнядзе якога, нібы ў люстэрку, адбіваліся карагоды, ажно кішэла русалкамі і вадзянікамі. Яны таксама любілі вадзіць карагоды, але іх ніхто не бачыў. Ніхто не захапляўся вытанчанасцю і зграбнасцю русалчыных постацей, зяннем іх вачэй і серабрыстымі галасамі. А русалкам так хацелася, каб іх заўважылі. Яны нават спрабавалі карагод наладзіць тым жа парадкам, што і ў зорак, але нешта не атрымлівалася. І таму русалкі танчылі, пабраўшыся ў мноства невялічкіх карагодаў. Аднойчы адна з зорачак-блізнятак заўважыла, як прыветна махае ёй рукой русалка з возера. Зорачка зацікавілася. «Хто махае нам?» – запыталася яна ў зоркі, якая на імгненне аказалася побач. «Не ведаю, запытайся яшчэ ў каго-небудзь». Зорачка задала гэтае пытанне наступнай зорцы і яшчэ некалькім, але ніхто не мог нічога адказаць. Неўзабаве прыйшла чарга ёй сустракацца са сваёй сястрыцай-блізняткай. «Я таксама не ведаю, хто махаў табе, але абавязкова пацікаўлюся ў сястрыц, якія бягуць за табой следам і з якімі я хутка сустрэнуся», – паабяцала зорачка. Пытанне пайшло гуляць ад зоркі да зоркі па абодвум ланцужкам. І атрымалася так, што неўзабаве ўсіх зорачак зацікавіла адно і тое ж. Усё часцей кідалі яны свае позіркі на возера, спрабуючы што-небудзь разгледзець. Але на роўнядзе возера бачылі толькі сваё адлюстраванне. Той цікаўнай зорачцы, што першая звярнула ўвагу на возера, раптам прыйшло ў галаву. «Глянь, сястрыца!» – шапнула яна бліжэйшай суседцы. «Там жа таксама зоркі танчаць. Пэўна, нашыя суродзічы? Як цікава! Трэба было б наведацца да іх, пазнаёміцца». Гэтая думка таксама хуценька абляцела зорныя карагоды. Цікаўнасць зорак усё расла. І калі зорачкі-блізняткі, сустрэўшыся ў чарговы раз, разам далі нарыцца на дно возера, следам за імі, нібы дамовіўшыся, пацяклі абодвы зорныя ручайкі. Якое ж было здзіўленне зорачак, калі замест суродзічаў яны сустрэліся з ніколі нябачнымі істотамі, русалкамі і вадзянікамі. А русалкі так зарадаваліся незвычайным госцям, што імгненна наладзілі свята і запрасілі зорачак патанчыць разам. Праўда, у возеры нябесным жыхаркам было цеснавата.
Але у цеснаце ды не ў крыўдзе. Што і гаварыць, вясёлыя атрымаліся скокі. Адны з зоркі, пабраўшыся за рукі з русалкамі, вадзілі русалчаныя карагоды. Другія танчылі самі па сабе. Трэція разам з вадзянікамі гулялі ў сляпую курыцу. Набегаліся, наскакаліся. Прыйшоў зоркам час на неба вяртацца, а яны не могуць у карагоды свае сабрацца. За бегатнёй пераблыталіся так, што ўжо ніхто не мог дакладна ўспомніць, хто за кім стаяў. Нават да сваркі справа дайшла. Адны даводзяць, так трэба, а іншыя не так. Давялося зорачкам на неба вяртацца без усялякага парадку. Яны проста шуганулі з возера адтуль, дзе хто стаяў, і ўжо больш ніколі не змаглі дамовіцца стаяць як мае быць. Толькі некаторым удалося захаваць ранейшы парадак. Яны ўпарта трымаліся разам, незважаючы на тых сястрыц, што назаўсёды адмовіліся станавіцца ў карагоды. Так утварыліся сузор'і. Нашы зорачкі і блізняткі як танчылі, пабраўшыся праменчыкамі, так і апынуліся ў адным сузор'і. Ці не таму яно стала звацца блізнятамі? Праз нейкі час людзі далі назвы і іншым сузор'ям і склалі пра іх цікавыя легенды. Казкі на слушна.